дзякуючы намаганням мясцовых краязнаўцаў, жанітьбы Цярэшкі ў вёскі Велюшына стала такой своеасаблівай меккай для фалькларыстаў, аматараў фальклору з усёй Беларусі. Таму што звычайна на гэты абрад прыязджаюць людзі не толькі з Віцебскай вобласці, не толькі з Віцебска, Полацка, але прыязджаюць і людзі з Мінска, з Маладэчна, іншых гарадоў Беларусі, таму што гэта такая магчымасць спрычыніцца да унікальнай традыцыі. Вось, калі калядныя абыходы мы можам сустрэць і не толькі ў Беларусі, но і ў нашых суседзяў, і ў Украіне ходзяць па калядзе, і ў Расіі, то абрад жанітьбы Цярэшкі, ён унікальны. Ён не мае аналагаў за межамі Беларусі, і ён не мае аналагаў за межамі рэгіёна, за межамі беларускага падзвіння. А даследчыкі, якія картаграфавалі распаўсюджанне абрада жанітьбы Цярэшкі, яны заўважылі такую дзіўную рэч, што тэрыторыя пашырэння гэтага абраду супадае з межамі Полацкага княства. Такім чынам атрымліваецца, што гэта такая унікальная мясцовая асаблівасць, мясцовая традыцыя, якая сягае сваімі каранямі ў глыбокую даўніну. Гэты абрад уяўляе сабой вялікую цікавасць пункту гледжання культурнай антрапалогіі і этналогіі, таму што ён нам рэпрэзентуе такі, скажам, рэлікт шлюбных абрадаў, які мог існаваць яшчэ да прыняцця хрысціянства, да з'яўлення вось гэтых сучаснай патрыархальнай сям'і, якая складвалася ўжо феадальную эпоху. А тут вельмі падобна, што сітуацыя выглядае на тое, што моладзь, якая прайшла абрад ініцыяцыі, стала дарослай, моладзь аднаго, скажам, веку, аднаго ўзросту, мела магчымасць выбраць сабе пару і ўступіць у шлюб. Па-першае, жанітьба Цярэшкі – гэта такі брэнд беларускага падзвіння, тэрыторыі, якую калісьці насялялі полацкія крывічы. І гэты абрад на сённяшні момант становіцца такім брэндавым для ўсёй Беларусі, таму што жаніць Цярэшку пачынаюць ўжо не толькі тут на Падзвінні, але і ў Мінску. Гэты абрад становіцца гульня. Гэты ігрышча становіцца папулярным і ў Мінску, і ў Гомелі, і ў розных іншых гарадах. Можа быць, гэта не зусім справедліва выносіць за межы рэгіёна гэткую традыцыю, але яна сапраўды унікальна і з'яўляецца адметнасцю нас, беларусаў, як народа. Што паўтаруся, што аналагаў гэтай абрадавай гульні няма нідзе за межамі нашай краіны. Ну, на прыкладзе абрада жанітьбы Цярэшкі мы можам назіраць, па-першае, архаічныя формы такой з'явы, як прыпеўкі. Прыпеўкі гэта кароткія такія тэксты, якія спяваліся да месца ў пэўнай сітуацыі. І прыпеўкі выконваліся заўсёды сольна, і людзі маглі ў гэтай прыпеўцы, яны маглі выказаць сваё стаўленне да сітуацыі, стаўленне да там іншых людзей. А вось абрад жанітьбы Цярэшкі дэманструе нам функцыянаванне гэтай формы ў межах абраду, ў межах рытуалу. Таму што падчас жанітьбы Цярэшкі моладзь, кожны малады хлопец ці дзяўчына мусілі выказаць сваё стаўленне да партнёра праз вось гэтую цярэшку, праз спеў цярэшкі. Ну, яшчэ адна цікавая рэч, справа ў тым, што танец, які мы ведаем, таксама як брэндавы танец Беларусі, лявоніха, гэта танец, якога не мае, так, зноў-такі, не мае аналагаў за межамі беларускай этнічнай тэрыторыі. І ў пачатку 20-га стагоддзя жанітьба Цярэшкі стала такім, скажам, сімвалам нашай этнічнасці. Вось. А на самой справе генезіс гэтага танца, ён звязаны з нашым рэгіёнам, з зямлёй полацкіх крывічоў. І гэта першапачаткова быў рытуальны танец, як частка абрада жанітьбы Цярэшкі. Ось, і калі гэты танец адбываецца, мы назіраем такі, скажам, там вельмі выразную салярную сімволіку, перакручванне, рух па колах, і гэта вельмі такая, скажам, архаічная форма танцавальная.
Ну, на самой справе я таксама глыбока не капала гэтую тэму, і на самой справе такога выразнага тлумачэння нашы этнографы яшчэ не прыдумалі. Ёсць меркаванне, гіпотэза, што цярэх гэта нейкае боства, звязанае са шлюбам. І калі спяваецца пра цярэшку, гэта нейкі персанаж мужчынскага пола, які, ну, асацыіруецца з шлюбам. Абрад жанітьбы цярэшкі, ён уключаў у сябе некалькі важных элементаў, ну, спачатку пра дзеючых асоб. Вельмі важныя, ключавую ролю ў гэтым ігрышчы адыгрывалі бацька і матка. Гэта былі дарослыя людзі, якія выбіраліся з кола людзей, замужніх, жанатых. І гэта былі, павінны былі быць такія дасціпныя, гаваркія людзі. І яны фактычна вялі, праводзілі цалкам всю гэтую гульню. І цікава, што ў гульні прымалі ўдзел маладыя людзі, нежанатыя хлопцы, дзяўчаты. Але гэтая абрадавая гульня, якая насіла шлюбны такі эратычны характар, яна заўсёды адбывалася пры сведках, таму што ў хату прыходзілі старыя, пажылыя людзі, яны назіралі тое, што адбываецца, і фактычна вось гэтая гульня праходзіла пад кантролем грамады, якая вельмі уважліва назірала, як моладзь сябе паводзіць, як маладыя людзі могуць рухацца, як яны могуць выказвацца. І пачыналася гэтая гульня з таго, што з усяго кола маладых людзей трэба было скласці пары. Таму бацька і маці высвятлялі цягам вечара сімпатыі, і вельмі важная такая місія бацькоў складалася ў тым, каб звесці пары, сабраць з усіх прысутных максімальна большую колькасць пар. Бывала, што хлопец і дзяўчына ўжо лічыліся парай і былі гатовыя. Часам здаралася так, што там дзяўчыне хлопец мог не падабацца, але існавалі свае каноны, правілы паводзіна, згодна з якім дзяўчына, допустим, не мела права адмовіць хлопцу. І ўжо калі бацькі такое рашэнне прынялі, паставіць яе ў пару з гэтым хлопцам, то яна павінна была прыняць гэтае рашэнне. Калі яна была не згодна, яе маглі проста выставіць за межы памяшкання. І ў якасці пакарання дзяўчына не мела права цэлы там сезон наведваць танцы. Проста выстаўлялі. Таму рашэнне бацькоў трэба было прымаць. Але на самой справе пары, якія складваліся пасля там жанітьбы цярэшкі, яны трывалі толькі да наступных калядаў. Таму што на наступныя каляды, калі не здарыўся сапраўдны шлюб, то пары маглі мяняцца. Ужо маглі пажаніць з іншымі. Вось другі, да, вось вельмі важны момант, калі ўжо былі падабраныя пары, то бацькі павінны былі гэтай пары звесці і перакруціць. Гэта адбывалася ў форме танца пад танец Лявоніха. Таксама ключавым такім момантам каляднага ігрышча з'яўлялася лоўля хлопцамі сваіх дзяўчат. А ў абрадзе было прынята звяртацца. Дзяўчаты жартаўліва звярталіся да сваіх умоўных гульнёвых мужоў дзядулька, а мужу маць, дзяўчаты казалі, не, а хлопцы казалі на сваю пару бабулька. Дык вось трэба было пералавіцца. Спачатку дзяўчаты ловяць сваіх хлопцаў, і падчас вось гэтага, скажам так, паказальнага, скажам, руху, калі дзяўчына мусіць дагнаць свайго хлопца, яна мусіць заспяваць якраз цярэшку. Гэта быў яе сольны выхад. Яна мусіла праявіць свае таленты, сваю індывідуальнасць, выказаць сваё стаўленне адпаведна сітуацыі да партнёра. І так па чарзе от кожная дзяўчына лавіла свайго дзеда, а пасля мяняліся. Ужо хлопцы даганялі бабулечак сваіх партнёрак, і зноў-такі хлопец мусіў сябе праявіць, праспяваўшы цярэшку. Многія даследчыкі адзначаюць, што яшчэ адным элементам жанітьбы цярэшкі быў танец Лявоніха, як такі кульмінацыя гэтага святу, усе ты фінальны агульны танец, у якім перакручваліся пары.
і ось вельмі цікавы элемент, то што складае такую вось арыгінальнасць мясцовай лепельскай традыцыі, якая вот захоўваецца ў Велеўшчыне, гэта вельмі цікавыя гульні і выпрабаванні маладых. Ну калі гаварыць пра Лепельшчыну, чым унікальны гэты брат, тым што гэта в принципе, неперарывная традыция одного из таких калядных игрышей, старожитных святов наших продков. Я еще памятаю першиню по удельничьему этому раде на проконце 90-х годов. И вот уже праз, навод на тот час не уявлялось, что гэты абрад доживе до цяперашняга часу, до початку 21-го стагоддзя, калі вось и он поширается по всей Беларуси. Тады мы только могли про гэта марыць и, ну, только пераймаць разам са сваімі сябрамі-краязнаўцамі тое, што засталося ад продкаў. На той час была толькі адна вёска на Лепельшчыне, гэта Велеўшчына, дзе абрад у жывой традыцыі захоўваўся на працягу доўгага часу. Доўгі час ён назначаўся па вёсках, не абавязкова это было в адной вёсцы. Сёння, напрыклад, збіраецца ў Велеўшчыне, заўтра ў Ваношках, на заўтра ў Цярэшках. Адным словам, там, дзе моладзь якось ладзіла свае якісьці дзеі, фэсты, святы там і налажвалася цярэшка, калі была свабодная хата. А потым з цягам часу гэты брат прымясціўся ў клуб, і ўжо у наш час ён працягвае там жыць у жывой традыцыі. Да цяперашняга моладзь прыходзіць, прыїжджае з навакольных вёсках, і мы разам з моладзю адзначаем гэта старажытнае ігрышча каляднае. Але калі вспомніць, як гэта пачыналася, ну, калі мы далучыліся да абраду, то ён амаль што быў на сыходзе. І толькі дзякуючы музыкам, мясцовым старанням нашых лепельскіх краязнаўцаў нам удалося як бы захаваць тое, што перадалі нам бабулі, старэйшае пакаленне, і ну ўжо цяпер як бы перадаваць гэта маладзейшым нашым дзецям, вучням. Ну, адметнасці я нават не скажу, чым яны заключаліся адметнасці. Калі іх браць нашу вёску, то гэта было тое, што людзі чакалі. Увесь час чакалі гэта абраду, і цяпер моладзь пытаецца, ці будзе цярэшка, ці будзем жаніць цярэшку, і з вялікім задавальненнем гэтаму дзейнічалі. Тое, што мы перанялі ад нашых старэйшых бабулі, гэта цэлы шэраг ці набор такіх выпрабаванняў святу, тая самая вішенька, которая моладзі ўсім падабаецца, пацалунак. Ось гэта можна лічыць такія адметнасці нашай цярэшкі, калі ось і цікава гэта ўсё адбываецца. Яшчэ фанты былі, калі загадвалі жаданні, бралі якісьці рэчы, это таксама была адной з адметнасцей. Ну і, канешне, штанцы. Калі ось я размаўляў са старымі людзьмі, з бабулямі, калі збіралі там якісьці краязнаўчы матэрыял, то ну, цягам 20-го стагоддзя, то адназначна гэта ён жыў, абрад. Я кажу, адметнасцю было тое, што это не адна вёска якась, дзе вось толькі ў гэтай вёсцы азначалі абрад. Гэта магло быць перемещаўся брат з вёскі да вёскі. І тады ўжо моладзь збіралася гуртам і хадзіла там праз лес, па снегу хадзілі да той вёскі, дзе гэта. Яны загадзя дамаўляліся, што тут будзе цярэшка. Не, у нас гэта звычайна бацька, маці, яны як бы вядучыя. З цягам часу, так як жанчына ў нас больш актыўная, брала на сябе самую галоўную ролю вядучай, а бацька як бы просто дадатак да яе быў. Ну і маладыя пары, якія вось яны перакручвалі падчас жаніцьбы цярэшкі. Ну і выпадкі, шмат выпадкаў такіх, што калі мы ўдзельнічалі, што ну статыстыку не мелі, але ці кожны год, ці праз год такое, што і бяруцца шлюбам, тады моладзь, якая ўдзельнічала ў гэтым ігрышчы, ўжо закон ўжо. І яны працягваюць таксама прыїжджаць, як бы ўжо традыцыйна удзельнічаць у гэтай дзеі. Такіх мы ж пар шмат ведаем, яны магчыма, чым-то нам удзячны за гэта, то, што мы пазнаёміліся, як бы. Вось гэта і была чым адметнасць гэтай цярэшкі таксама. Проста, калі гэта ўсё пачыналася, то быў канец 90-х, тады ўжо бабулі я тады ж малады настаўнік, прыйшоў клуб і як бы паглядзець, далучыцца да гэтага абраду. Потым па кліку сваіх сяброў краязнаўцаў, мне гэта спадабалася, мы пачалі збірацца, прыїжджаць, адзін аднаго падтрымліваць, і такім чынам нешта спачатку як проста ўдзельнікі, якія мы нават і танцы не ведалі, як гэта нешта танцуецца, а цярэшку ўвогуле спяваць, песні не ўмелі гэта рабіць.
Ну і все, у бабуль з годом, ад года да году мы гэта пераймалі традыцыю. Ось. Ну і такім чынам атрымалася, што якби, ну, мы звяно той, якое якби, на котором не перервалась традыцыя, а пайшла далей у народ, і ўжо ў шмат якіх вёсках, нават на Лепельшчыне гэта гульня зараз азначаецца. Я б сказаў, калі параўноўваць, як гэта на пачатку нашага было і цяпер, то ну, аснова застаецца тая самая. Тыя самыя якбы якісьці пэўныя выпрабаванні традыцыйна застаюцца. Нешта, канешне, у сувязі з часам нешта новае прыўносіць, это ж адназначна, таму што брат жывы, ён і павінен гэта ўсё адбывацца, якбы само сабой. Якісьці новыя танцы, песні ўсё роўна з'яўляюцца, і гэта я лічу, што гэта нармальна. Ну, напрыклад, канешне, у навукоўцаў можа да гэтага тых, хто займаецца традыцыйнай абрадай культуры, можа сваё, як да гэта стаўленне быць, таму што што мусіць абрад жыць у тым асяродку, у каторым зарадзіўся. Я лічу, што, напрыклад, абрад калегу перанялі, і ён распаўсюдзіўся далечы на Лепельшчыну, дзе пашырыўся на тыя рэгіёны, дзе яго раней не было, то гэта толькі цудоўна, там абрад будзе жыць. Мы ўжо можам з упэўненасцю сказаць, што калі абрад у гэтым годзе не адбудзецца, напрыклад, у Велічыне, дзе гэта традыцыйна ўжо адбываецца, то абавязкова ён адбудзецца дзе-небудзь у іншай вёсцы. Нават калі гэта будзе і не ў вёсцы, а які гэта будзе клуб у тым самым Менску, і калі моладзь захоча пагуляць, то я лічу, гэта натуральна, гэта нармальна. Мы вельмі ўдзячны тым бабулям, з якімі пачыналі, ад каторых перымалі гэтыя ўсе там абрадавыя дзеянні, жанібы цярэшкі, яны, дзякуй Богу, жывыя, здаровыя. Ось, часта-часу яны так ўжо на як ганаровыя госці далучаюцца, паглядзець ужо, як цяпер моладзь Жэні цярэшку, нешта там можа сваё якое крытычнае слова сказаць. Ну і шмат то людзей, калі сярэдні ад пакаленькам 50-60 гадоў, яны памятаюць, як яны гэта рабілі, будучы маладымі дзеўкамі, мальцамі, удзельнічаць самі ў жаніцьбе цярэшкі. Ну і нашы дзеці, вось тыя, каторыя зараз удзельнічаюць у абрадзе, ім ужо таксама будзе што вспомніць, калі да іх калі-небудзь прыедуць там праз 20, праз 30 гадоў этнографы і будуць пытацца, а ці памятаеце вы гэты абрад на Лепельшчыне, да, яны мозка так, мы таксама жанілі цярэшку на пачатку 21-го стагоддзя ўжо. Таму можам лічыць, што абрад жывей усіх іншых абрадаў. Гэта, па-перше, Валентина Ивановна Крыцкая, гэта Софія Петровна Кузьміч, гэта Кандымайла Кацярына Міхайловна, вось гэтыя жанчыны, якія, ад каторых мы пераймалі. Ось гэта Клундук Ганна Кірыловна. Гэта вельмі унікам. Яна і зараз, калі мы да яе звяртаемся, калі якія песні зноў жа новыя, што і калі мы там нешта ўдакладніць па абраду, то яна ўсё так памятае. 1933 год нараджэння бабулі. Адна з старэйшых такіх носьбітаў, тых, хто памятае, і тых, хто ўдзельнічаў у той самай Велічыне ў абрадзе жаніцьбы цярэшкі. Ну яшчэ жывы музыка. Гэта Мікалай Шамшур, каторы быў цэлы ансамбль, каторы ўдзельнічаў, граў на гэтых жаніцьбы цярэшкі. Ну і вельмі добра нас падтрымліваў наш музыка, гэта Лявон Шамшур, каторы, на жаль, ўжо адышоў у лепшы свет, але каторы менавіта дзякуючы сваёй вось таленавітай гульні на гармоніку, на іншых інструментах музычных, ён музыкай сваёй падтрымліваў нас. І таксама нечаму мы яго вучыліся, і нашы музыкі, каторыя цяпер таксама граюць на цярэшку.